Ад абвяшчэння выбараў у Беларусі завялі ўжо 900 крымінальных справаў супраць апанентаў Лукашэнкі. Самыя распаўсюджаныя артыкулы – масавыя беспарадкі, арганізацыя альбо актыўны ўдзел у групавых дзеяннях, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Таксама супраціў супрацоўнікам органаў унутраных справаў, гвалт альбо пагроза прымянення гвалту ў дачыненні да супрацоўнікаў органаў унутраных справаў, ухіленне ад сплаты падаткаў, паклёп і хуліганства. Пры гэтым агульная колькасць рэпрэсаваных грамадзянаў набліжаецца да 20 тысячаў. Гвалт, катаванні, забойствы, а ніводнай крымінальнай справы ў дачыненні да сілавікоў за ўвесь гэты час не заведзена. Я, Валер Руселік, вітаю спадарства ў студыі Белсад. Гаворым пра самае актуальнае. 11 лістапада, серада, ў Беларусі 20-я гадзіна. І мы пачынаем. Ну што ж, сярод тых, на каго лукашысты завялі крымінальныя справы, і сузаснавальнік ініцыятывы «Байхелп» Алексей Лявончык. Паводле следчага камітэту, Лявончык нібыта мог фінансаваць пратэставыя акцыі ў Беларусі з мэтаю дэстабілізаваць грамадскі парадак у краіне. Злачынным таксама называецца і аказанне матэрыяльнай дапамогі актыўным удзельнікам пратэстаў. Ужо зараз Алексей Лявончык з намі на відэасувязі. Алексей, вітаю. Добрый день. Алексей, якая была першая рэакцыя на распачынанне гэтай крымінальнай справы, а таксама, магчыма, першая ацэнка ввогуле гэта? Ну, я не скажу, что я был вельмі моцна здзіўлены, бо падсвядома, я думаю, я ўжо таки чакаў таго, што ў нейкі момант гэта можа адбыцца. Ось, калі ў краіне 900 крымінальных справаў, 20 тысяч прайшоўшых праз рэпрэсіі, то адным больш, адным менш, это ўжо не вельмі, так сказаць, здзіўляе. Тое, што крымінальную справу завялі за нібыта фінансаванне масавых беспарадкаў, гэта абсалютная бздура, таму што грошы, якія я перасылаў як фізічная асоба, іншым фізычным асобам. Гэта нідзе абсалютна не можа быць крыміналізавана, нават па беларускіх законах. Тысячы мігрантаў перасылаюць грошы менавіта такім чынам. Гэта трымае эканоміку краіны. Назваць гэта фінансаванне масавых беспарадкаў у маім выпадку, ну дык, можа быць, заўтра тады назавеце фінансаваннем масавых беспарадкаў любы пераказ ад любого чалавека, які жыве за мяжой і перасылае грошы ў якасці неведай дапамогі ці кампенсацыю ў Беларусь проста з солідарнасці. Якая мэта можа быць завядзення гэтай крымінальнай справы? Ці можа гэта, вось, я не ведаю, напалохаць чалавека, які, ў прынцыпе, неаднаразова палоханы, які знаходзіцца за мяжою? Магчыма, гэта спроба спыніць дзейнасць ініцыятывы «Байхелп». Якія могуць быць мэты?
Ініцыятыва BuyHelp будзе і працягваць працу. Яна працягвае працу, і з гэтым нічога не змяняецца. Мы працягваем працаваць у адпаведнасці з нашым мандатам як гуманітарная ініцыятыва, якая дапамагае ахвярам рэпрэсій, ахвярам катаванняў, ахвярам несправядлівых судоў. Роўна ў гэтым мандаце. Адносна мэты, мне падаецца, што асаблівай мэты тут няма, таму што беларуская дзяржава у тым выглядзе, як яна цяпер ёсць, яна ўмее дзейнічаць толькі такім чынам. То бок, як толькі нехта з'яўляецца, хто ад яе робіць нешта, што ёй ідзе наперакор, а ідзе ім наперакор вельмі шмат чаго, то на яго адразу альбо кідаюць вось гэтых вось таварышаў у балаклавах, альбо заводзяць крымінальную справу. Іншага модус аперанди у гэтага рэжыма няма ні зараз, ці ніколі не было, і ён не можа існаваць у іншым варыянце. Як я сказаў, BuyHelp працягне працу з улікам вывучанага ўроку, і ў гэтым сэнсе нічога не змяняецца. Алексей, мне здаецца, што ўсё-таки прынамсі адна мэта ёсць, хаця я асабіста не вельмі разумею, навошта ўладзе ўвогуле хоць нейкая дэманстрацыя там, што не трымаецца закона. Ведаем, што пачалі забіраць грошы ў людзей, якім ініцыятыва BuyHelp дапамагала. Якраз там яны тлумачылі, што мы забіраем грошы, бо гэта нібыта зараз там распачатая крымінальная справа, і вось мы, пакуль гэтае разбіральніцтва ідзе. Ці можна пракаментаваць вось гэтае забіранне грошай у людзей, якім ініцыятыва дапамагла? Шчыра, мне складана ўкласці ў гэта ў нейкія межы логікі, таму што у межах логікі вы павінны радавацца, што ў краіну прыходзяць грошы. Нават калі браць чыста эканамічную рацыю, таму што эканоміка знаходзіцца ў поўнай, не будем называць у чым, паводзіны дзяржавы заганяюць яе ўсё глыбей і глыбей, хутка не будзе, ўжо не хапае грашэй на аплату ОМОНаўцам, яны ўжо, як мы бачылі, беднягі скардзіліся, што раней шмат плацілі, зараз ужо зусім не плацяць. Дык навошта вам яшчэ праблемы з тым, што ў людзей яшчэ больш не будзе хапаць грашэй. Але знову-такі, гэта не ўкладаецца ні ў які абсалютна парадыгму ніякай там эканамічнай, палітычнай, прававой рацыі, таму што дзяржава умее толькі рабіць адно — рэпрэсаваць. Рэпрэсаваць можна такім чынам, можна заблакаваць грошы на рахунках. Тое, што гэта стрэльне ў спрыяцце, па-першае, самой дзяржавы і гэтымі людзьмі, якія маглі, якія так ужо не асабліва вераць. Дык другое, гэта стрэльне ў спрыяцце ў банкаўскай сістэмы, як надзейны ці ненадзейны. Просто людзі будуць лічыць, окей, дык калі можна просто вось так прыйсці з рахунку спісаць грошы ці ўвогуле яго заблакаваць, то, значыць, можна гэта зрабіць і сёння, і заўтра, і паслязаўтра, і чорт ведае, што ім стрэльне, знову-такі, таму што гэта пераказ ад фізычнай асобы да фізычнай асобы. Гэта, у прынцыпе, ніколі не магло, не было крыміналізавана. І тут аказваецца, што калі мне, напрыклад, там, не ведаю, мой сын, брат, сват, маці з-за мяжы прысылаюць грошы, то па іх гэтаксама могуць прыйсці. Логікі тут абсалютна ніякай няма, калі глядзець з пункту гледжання нейкая рацыянальная палітыка. Але з пункту гледжання гэтай канкрэтна апарата, гэтай дзяржавы ён ёсць. Трэба запалохаць. У кожнай сітуацыі трэба запалохаць. Гэта толькі адзінае, што гэта дзяржава умее рабіць. І нягледзячы на тое, што она проста страляе сабе ў нагу. Адна справа сажаць людзей у турмы. Іншая справа стрэльнуць у фінансы. Таму што калі раптам у нейкі момант беларусы палічаць, што беларуская банкаўская сістэма ўжо вельмі ненадзейная, як гэта было ў 2012 годзе, калі дэвальвацыя здарылася, і пойдуць масава здымаць дэпазіты, то гэта будзе хваля. І у гэтым канкрэтна беларуская дзяржава, лукашэнкаўскі рэжым можна вінаваціць роўна толькі сябе самога. Таму што нават у самыя ідыятычныя рэжымы ў свеце яны стараліся, калі там, конечно, была свабодная эканоміка, свабодная банкаўская сістэма, яны стараліся пазбягаць вось такіх рэзкіх эксцэсаў. Што, а грошы чапаць нельга, таму што гэта адзін з частак сацыяльнага кантракту. Але яны не могуць інакш. І, адпаведна, здарылася тое, што здарылася. Сэнсу ў гэтым абсалютна няма ніякага. Як я казаў, гэта кампенсацыі, якія выплачваліся, гэта былі кампенсацыі гуманітарнага кшталту за тыя катаванні, за якія людзі перанеслі. І зараз, па сутнасці, іх катуюць двойчы, але з іншага боку, гэтым самым пасылаецца сігнал, што любыя грошы, якія знаходзяцца ў Беларусі, яны в любой момант могуць быць канфіскаваны. Все.
як бы адчытаць гэты сігнал кожны волен по-свойму, але як на мяне гэта вельмі кепскі знак для банкаўскай сістэмы, якая з'яўляецца асновай эканомікі. Ну што ж, будзем спадзявацца, што гэтае чарговае прабіццё дна, яно пахутчыць сыход гэтага далёка не самага адэкватнага і лагічнага рэжыму. І все у нас урэшце будзе добра. Алексей, дзякуй вялікі за размову, а таксама за дзейнасць ініцыятывы BuyHelp, і таксама ў тваёй асобе адразу ж дзякуй і ўсім іншым ініцыятывам, якія працуюць на салідарнасць і на падтрыманне людзей, пацярпелых ад рэжыму Лукашэнкі. Дзякуй вялікі. Алексей Лявончык, сузаснавальнік ініцыятывы BuyHelp, быў з намі на відэасувязі. Ну, а дзесьці я раздрукоўваў шмат папер, я так скажу. Ёсць у мяне цэлы спіс людзей, якіх затрымалі. Вось нават нашых калегаў з Белсату за апошні час багата. Зрэшты, не толькі з Белсату. Калі ўзяць, да прыкладу, з Радыё Свабоды, асудзілі, да прыкладу, Олега Груздзіловіча, таксама кінулі на сотні. Ну, а журналіст нашага тэлеканалу Артём Лява правядзе за кратамі наступныя 15 сотняў. Пастанову пра ягоны арышт вынесла ў судзе Першамайскага раёну сталіцы суддзя Анастасія Ляйкоўская, выбачайся. А ў фрунзенскім судзе Менску Марыя Ярохіна таксама на 15 сотняў пазбавіла волі Яўгена Шапчыца, які таксама супрацоўнічае з Белсатам. Затрымалі Ляву і Шапчыца яшчэ ў минулую нядзелю ў часе маршу народаўладдзя. Пакаралі абодвух за нібыта удзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве. Аднак, нягледзячы на арышты, мы працягнем сваю працу. Сёння Белсат пабываў каля Жодзінскага ізалятару акурат у дзень перадачаў. Давайте перанесемся туды разам. Сяброўкі. Высветлілася, 2 дні не ведалі, дзе, што і як з ёй, не бачылі судоў, але ведалі, што затрыманыя. Сёння з раніцы, як прыехалі, так і высветлілася, што суд быў, прысудзілі 10 сутак, і, адпаведна, калі сёння дзень перадач, мы прыехалі ўжо адразу з перадачы. Вельмі спадзяваліся, што выпусцяць, але калі ўжо так атрымалася, зараз стаім у чаргу на перадачу. Нигде информации не вывешивали списы, по телефону не отказывают, кто здесь находится. Люди дозвониваются вельми тяжко доведаться что-нибудь про своих родных и близких. Ну што ж, усё зло, якое мы бачым сёння, здаралася ў Беларусі і раней. Магчыма, папросту ў меншых маштабах, меншай канцэнтрацыі. Вось вам прыклад. Памятаеце, як у нас асудзілі глуханямога, які нібыта выкрыкваў на мітынгу «Жыве Беларусь». Альбо як асудзілі бязрукага, які нібыта пляскаў і махаў рукамі ў часе акцыі пратэсту. Гэта не анекдот. І вось вам працяг гэтага трэшу. У судзе Савецкага раёну Менску сёння судзілі вазочніка, вядомага інструктара па кросфіту Віктара Захар'ева. За ўдзел у маршы 4 кастрычніка суддзя Алена Жуковіч пастанавіла аштрафаваць яго на 405 рублёў. Гэта 2 пенсіі па інваліднасці аштрафаванага. Сведка, участковы Громаў, сцвярджаў, што Захар'еў крычаў «Жыве Беларусь» і размахваў рукамі. Захар'еў абвінавачванне адмаўляе. Всегда выходил и буду выходить на митинги, я солидарен со всеми, с нашим народом против этого насилия всего. Но дело в том, что за все время, мои знакомые ходят, я не кричу, не хожу, не кричу. Но это даже еще связано с тем, что я, если сильно могу громко крикнуть или это, я срываю голос. А что руками махать, еще что-то, тем более я никогда не машу, потому что в этот момент, когда я двигаюсь, я кручу ими колеса. У них, я думаю, уже было запланировано, может быть, даже так, сколько дать.
Хотя мне изначально казалось, ну, как бы вот по поведению судьи, что, может быть, ей как-то совестно, и она выходила, может быть, там, ну, посовещаться или что. Вот такая ситуация, человек на коляске, как бы, ну, как бы конкретно, что доказательной базы никакой. Когда заезжал сюда в суд, как бы доступность у них здесь есть, пандус, как бы на первый этаж, но когда я заехал, все, милиционеры посмотрели у меня документы, мою повестку, и дальше он сказал там, ну, у вас суд на втором этаже, поднимайтесь как-нибудь. Ну вот, как-нибудь это... Ну, я, правда, подъехал, хорошо встретил девчонку, она, оказалось, там работает, я ей объяснил ситуацию, она пошла и спустилась вниз, сказала, подождите секунду, говорит, ну, сейчас придет, у вас будет суд на первом этаже. Ну і вось што ў гэтай сітуацыі рабіць? Змяняць тактыку пратэстаў альбо не змяняць. На тле ўсё большых рэпрэсіяў ад лукашыстаў, якія ўсімі сродкамі не даюць людзям сабрацца на традыцыйныя масавыя акцыі. У тую ж нядзелю, да прыкладу, пытанне змены фармату змагання абмяркоўваюць бадай усе. Напярэдадні тэму змены тактыкі пратэстаў закранула і Святлана Ціхановская ў часе інтэрв'ю расійскаму каналу «Дождь». Пры гэтым яна азначыла, што нядзельныя акцыі, безумоўна, будуць працягвацца. А ў пытанні змены тактыкі гаворка вядзецца пра пошук новых элементаў змагання і ўзмацненне ціску на рэжым Лукашэнкі. Таксама ў штабе Ціхановскай рыхтуюць новы план змагання на найбліжэйшыя тыдні, якія абяцаюць неўзабаве агучыць. Ну а мы чакаць не будзем, ужо зараз абмяркуем гэтую тэму з нашим гостем на відэасувязі з Менску, палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Віталь, вітаю. Добрый день. Віталь, наколькі нагул важна своечасова да месца разважаць пра змену тактыкі пратэстаў, наколькі гэта мае ўвогуле сэнс? Калі взять ваш дзеяслоў разважаць, то разважаць заўсёды важна, своечасова і да месца. Сапраўды сітуацыя мяняецца, і людзі рэагуюць на гэтую рэальнасць, і нічога такога тут страшнага ці там ганебнага няма ў тым, што лідары, скажем, пратэстаў, каманда Ціхановскай, іншыя рэагуюць на то, што, магчыма, апошнія акцыі паказалі, што ўлады сталі прымяняць новую тактыку, сталі просто закидывать на улице все, что они маюць, тысячи людей, и не давать збирацца. Пэўны час можна было гэта, скажем, прадказваць. Многія пра гэта казалі, што, па-першае, некая працягласць, па-другое, некае, просто надвор'е, па-трэцяе, тое, што частка людзей, неяк сидзіць за кратамі, перагрупіроўваецца. Па-чацвёртае, сапраўды некая, магчыма, стомленасць ад таго тых людзей, якія ходзяць і не бачаць такога, што называецца, хвіліннага выніку. Всё гэта магло прывесці да таго, што, гэтыя нядзельныя акцыі могуць быць не такімі масавымі. Таму лагічна трэба падумаць, паразважаць, як сказаў, напрыклад, памочнік Святланы Ціхановскай, Франак Вечорка, што трэба знайсці разумны баланс паміж вуліцай і эканамічным пратэстам. Іншыя людзі ў сацыяльных сетках пішуць пра тое, што ў гэты момант, магчыма, нельга падстаўляцца так актыўна, а, скажем, гуртаваць сілы для нейкага, можа быць, новага выбуху і гэтак далей. Паслухайце, наконт новага выбуху, гэта што, калі сабрацца, выйсці там не кожны тыдзень, а, скажем, раз у месяц, але выйдзе там не 20, не 70, не 120, а там 400 тысяч, да прыкладу так адбудзецца, але застаецца гэтае пытанне, якое гучыць у тым ліку ў часе гэтых абмеркаванняў, дык а што далей? Выйшлі, а што далей? Справа ў тым, што, як я калісьці сказаў, гэтае змаганне не спринт, а марафон. А што далей? А вы б хацелі, што паглядзеў бы на мітынг Лукашенка, яму стала б сорамна, ён пайшоў бы і здаўся? Такога, як мы бачым, не будзе. Не будзе нават таго, што, здавалася ў жнівні, калі выйдзе 100 тысяч, паколькі з 90-х гадоў столькі не выходзіла, людзі думалі, што калі выйдзе 100 тысяч, то, вобразна кажучы, міліцыя перайдзе на бок народу. За гэтыя 3 месяцы некаторыя, скажем так, ілюзіі, альбо, можа быць, наіўныя ілюзіі, яны развеяліся. Сілавыя структуры паказалі, што яны з народам не збіраюцца быць.
Вось і в гэтай новай рэальнасці сапраўды трэба арыентавацца, паколькі ну нават жнівень быў, калі людзі там хадзілі на плошчу Незалежнасці кожны дзень, спакойна збірались, там спявалі песні, пакуль некалькі тыдняў гэта было, ну скажем так, дазволена, дапушчальна, потым уже пачалі хапаць. Цяпер хапаюць людзей, которые просто ходзяць каля патэнцыйнага месца збору. То бок, ну сілавыя структуры яны, скажем, паводзяць больш жорстка, і на это немагчыма не рэагаваць. Паслухайце, ну вось уласна наконт больш жорстка. Радыё Свабода паразмаўляла з старэйшым лейтэнантам Ігорам Макарам, былым намеснікам камандзіра баявой групы антытэрарыстычнае падраздзялення МУС Беларусі «Алмаз». Якраз Макар распавёў пра тое, што чым менш людзей выходзіць, тым больш лютуюць сілавікі, якія сапраўды вельмі стомленыя, у якіх таксама ресурс не бясконцы, і яны, як і Лукашенко, імкнуцца як мага хутчэй задушыць гэтыя пратэсты, адпаведна менш людзей, давайце як бы хутчэй. Ці можа вось адбыцца такое, што змена тактыкі, большая ўвага іншым элементам змагання, яна можа быць трактаваная сілавікамі як вось гэтая слабасць з боку пратэстоўцаў, і наперадзе тады нас чакае ну, узмацнение гэтых рэпрэсій, назовем так, яшчэ большая жорсткасць іх на вуліцах. І што рабіць тады ў гэтай сітуацыі? Тое, што тым менш людзей, тым больш яны хапаюць, тым больш лютуюць. Это можна было і не слухаць гэтага старэйшага лейтэнанта. Гэта і так нам всім відавочна, як толькі натоўп, як толькі людзі могуць залучыцца ў нейкую калону, яны на калону не рашаюцца нападаць, яны нападаюць, калі людзей мала, альбо калі акцыя закончылась, альбо калі людзі разыходзяцца. Гэта мы назіралі ўжо шматлікімі тыднямі. Вось. Але ну, шмат ідзе разважанняў наконт таго, як адказваць. І ну, некаторыя людзі, я, напрыклад, вельмі неадназначна да гэтага стаўлюся. Напрыклад, многія, ну, ёсць кансэнсус, сцвярджаюць, што нельга радыкалізавацца, нельга адказваць, нельга, скажем, прымяняць нейкія ну, метады ў адказ, паколькі гэта толькі дасць ім козыры для таго, каб прымяняць рэпрэсіі. Але на самой справе не важна, людзі паводзяць ідэальна, людзі там нікаго не кранаюць, людзі не праяўляюць ніякая агрэсія, маю на ўвазе пратэстоўцы. Але гэта незалежна ад таго, як яны ідэальна себе паводзяць, падметаюць там за сабой смецце і становяцца, образна кажучы, здымаюць абутак, калі становяцца на лавачкі. Все гэта не перашкаджала сілавікам все роўна іх хапаць і жорстка збіваць. То бок тут будзеш ты добра паводзіць, будзеш кепска, все роўна ты будзеш збіты. Таму гэта сапраўды можа пэўны момант прывесці да таго, што ну, пэўная частка нездаволеных сітуацыі людзей просто прыйдзе да высновы, што ну, няма ніякіх выхада, акрамя як самых радыкальных дзеянняў. Ну, але пакуль, скажем, мейнстрим і все лідары меркаванняў і все лідары палітычныя сыходзяцца на тым, што радыкалізавацца няма. Я не буду дакаментаваць, я просто это констатую. Паслухайце, вось яшчэ мне вось так зараз падумалася, а можа сапраўды ёсць сэнс у тым, каб прынамсі часткова гэтыя акцыі альбо радзей іх рабіць, але больш масавымі, каб людзей менш хапалі, бо калі натоўп сапраўды сілавікі баяцца падбягаць да не натоўпу, выбачаюся, да грамады людзей. І, можа, ёсць сэнс лідарам пратэстаў паберагчы людзей, улічваючы ахавую сітуацыю ў эканоміцы, бо ведаем, гэтыя лічбы прабіваюцца, і калі тыя ж самыя сілавікі, яны скардзяцца, што ўжо не так шмат ім плоцяць, і можа папросту дачакацца, пакуль гэтая сістэма лясне ў эканамічным плане, і тыя ж сілавікі разбягуцца як тараканы, хто куды самыя без заробку. Як думаеце? На самой справе эканамічны фактор сапраўды ён можа падключыцца дастаткова рэзка праз пару месяцаў, паколькі ну вось не атрымалася, напрыклад, забастоўка, ну не так, можа, як всім нам хацелася б, да, паколькі рабочыя, ну, скажем, палічылі, што ім ёсць што губляць, яны застануцца без працы, але калі зараз яны зарабляюць там, умоўна скажем, сярэднім $400, праз месяц-два будзе дэвальвацыя, ці на нейкім канкрэтным заводзе не будзе грошай на выплату, магчыма, яны проста зразумеюць, што пры гэтай уладзе
ніякіх перспектыў у іх не будзе. Не проста на добры заробак, а не на які заробак. І, магчыма, не толькі рабочыя, а большасць людзей зразумее, што перспектывы могуць быць толькі ва ўмовах змены гэтай нелегітымнай улады. Таму эканоміка, канешне, можа паўплываць на актывізацыю людзей. Мы памятаем, як тыя ж маўклівыя пратэсты 2011 года, калі вся апазіцыя сидзела пасля 19 снежня, все палітычныя лідары, тады якраз на вуліцы выйшлі людзі абсалютна непалітычныя. Другі раз это было в 2017 годзе, калі былі так званыя антыдармаедскія пратэсты, калі таксама дастаткова актыўна выйшлі людзі, якія упершыню выказвалі свае палітычныя меркаванні, новыя людзі, якія былі абураны гэтым антыдармаедскімі загадамі ўладаў. Цяпер гэта колькасць абураных, яна проста ператварылася ў большасць. Большасць людзей ненавідзяць гэтую ўладу. Проста людзі па сваіх прычынах не заўсёды могуць выходзіць, паколькі баяцца, паколькі не бачаць непасрэднага выніку, паколькі маюць што губляць і гэтак далей. Але все гэтыя аргументы в нейкі момант палітычнага ці эканамічнага крызісу могуць адскочыць, і тады людзі выйдуць, паколькі зразумеюць, што іншага выйсця няма. Ну што ж, будзем спадзявацца, што выйсце ўсё-такі будзе, і гэта выйсце будзе азначаць і, канешне ж, змену і рэжыму у Беларусі, змены да лепшага, спыненне гвалту, вызваленне ўсіх палітвязняў і сыход Лукашэнкі, а таксама суд над усімі злачынцамі, чаго і патрабуюць нязменна, гэта ўжо больш за 90 дзён пратэстаў, патрабуюць пратэстоўцы. Віталь, дзякую вялікі за сённяшнюю размову. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, быў з намі на відэасувязі з Менску. Ну а калі мы гаворым пра тое, што адбываецца ў Беларусі, то якую сферу не вазьмі. Сапраўды, большасць сёння супраць гэтага рэжыму, і большасць абсалютная і церпіць і змагаецца з гэтым рэжымам. Вось калі дагэтуль можна было сказаць, што вось у беларусаў, што аб'ядноўвае беларусаў, гэта абавязкова хтосьці ваяваў у часе Другой сусветнай вайны, хтосьці хворы на анкалогію, а таксама хтосьці сядзеў. Зараз яшчэ дадалося, дзякуючы палітыцы Лукашэнкі, гэта хтосьці пацярпеў у часе гэтых пратэстаў з блізкіх альбо знаёмых, альбо яшчэ і хворы на ковід перахварэў. Таксама да гэтай тэмы медычнай яшчэ вернемся, але пакуль што закрынем спорт. Спорт, спадарства, даўно і дакладна таксама не па-за палітыкай, прынамсі беларускі. Да бясконцых звальненняў, штрафаў, арыштаў, збіццяў, якія зазнаюць у тым ліку і беларускія спартоўцы, сёння дадаліся і 12 сотняў арышту для міс Беларусь і былой прэсавай сакратаркі берасцейскага «Дынама» Ольгі Хіжанковай, затрыманай у нядзелю, калі яна ішла ў госці да сяброўкі, а таксама па 10 сотняў арышту для срэбранага чэмпіёна алімпійскіх гульняў 2008 года ў дзесяцібор'і Андрэя Краўчанкі і шматразовага чэмпіёна Беларусі па кікбоксінгу Івана Ганіна. Аднак тыя, хто застаецца на волі, працягваюць разам з усім народам змагацца з рэжымам Лукашэнкі. Сярод іх Наталля Лешчык, срэбраная прызёрка алімпійскіх гульняў у Лондоне 2012 па мастацкай гімнастыцы, а цяпер псіхолог нацыянальнай каманды па стральбе з лука. Наш калега Дмітрый Суханович сустрэўся з Наталляй Лешчык. Гэта размова ўжо зараз вашай увазе. Наталья, добрый день. Дякую, что погодились на интервью. Мастацкая гимнастика, прыгожы, жаночы від спорту. Некаторыя ўжо пачынаюць займацца з маленства 3-4 гады. Як у вас гэта адбылося? Хто прывёў? Калі? Дзе? Меня привели родители в 5 лет. Вот сейчас уже раньше приводят в 3-4, но раньше еще пока что это было актуально в 4-5, еще не так рано. Вот, поэтому меня привели в 5 лет родители, потому что куда-нибудь ребенка надо отвезти. Родители все время работали, нужно было свободное время ребенка чем-то занять. И, в общем-то, привели, мне понравилось. И это так, с первого взгляда, любовь. Повезло. Повезло, наверное, родителям, что сразу, без каких-то поисков в других видах спорта или еще где-то, вот так вот повезло.
Ну, вялікі спорт, не абмінаюсь траўмы. Як у вас з гэтым было і як вам выступалася лепш, комфортней, асабіста ці ў групавых практыкаваннях? Раньше бы сказала, что в личных упражнениях проще было выступать. Сейчас уже даже не могу выбрать что-то одно, потому что как и в одном виде, так и в другом есть плюсы и минусы свои. Но в личном мне было проще, потому что это ответственность только на тебе. Если ты допустил какую-то ошибку, собственно, сам и виноват, сам с этим и разберешься. Вот. Если в групповых упражнениях для меня было сложно, что я понимала, что я подведу еще 5 человек, и это прям дополнительный был груз ответственности. Вот. Но в других моментах, да, в команде, с другой стороны, проще, что тебя и поддержат, и сплочение, и какие-то другие моменты. То есть что-то одно выбрать довольно сложно. Без травм не обходилось, и были различные повреждения связок, и переломы, из-за которого я не поехала на юношеские Олимпийские игры. Вот. Ну и пришлось завершить со спортом тоже из-за травмы спины. Поэтому тут, конечно, как, наверное, и у многих спортсменов, такая история примерно одинаковая. У мастацкай 20 гэта ўжо ветэран. Як у вас адбывалася, калі, можам сказаць так, вы выйшлі на пенсію, чым займаецеся цяпер, ведаю, што нешта звязанае з псіхалогіяй? Да, закончила я в 17 лет. Был очень тяжелый период перестройки, то, что ты закончил, внезапно тебе никуда не надо, нужно что-то решать, что же делать. Вот. После этого периода я поступила в университет физкультурный и отучилась на психолога. И, собственно, после этого и отработала еще 2 года психологом, и теперь уже занимаюсь непосредственно по своей специальности. Работаю с национальной командой по стрельбе из лука. Вот. Но сейчас в связи с такими обстоятельствами в нашей стране пока что не знаю, что же будет дальше, но хотела бы пока что продолжать связывать свою жизнь с психологией. Як на вас паўплывалі падзеі пасля, скажем так, 9 жніўня, пасля прэзідэнцкіх выбараў? Очень долгое время на меня не было никакого давления, по крайней мере. То есть исключительно только то, что мы видим своими глазами, к сожалению, на улицах, какой уровень насилия над беззащитными людьми. То есть давило только это и то, что невозможно просто молчать. Вот. Но недавно был разговор у меня с директором РЦОПа по поводу моей подписи под письмом всем известным. Вот. Напрямую мне никто так не угрожал и не говорил, что меня, например, уволят. Вось вы выходзіце на шматлікія мірныя акцыі пратэсту. Якая атмасфера там у першых шэрагах? Ведаю, што вы ходзіце са спартоўцамі, надпіс «Спартоўцы з народам». Якое там адчуванне? Так, но когда выходила в самом начале, это было что-то просто невероятное, потому что такое большое количество людей и все разных возрастов, разных каких-то, наверное, социальных слоев в том числе, люди интеллигентные, творческие. В общем, для меня это был вообще полный восторг. Я увидела такое количество людей единодушных, вот, что это, конечно, во мне только гордость, наверное, поднималась, вот, и были положительные эмоции. Но когда начались все эти жесточайшие задержания, огромный уровень насилия, то, конечно, эта гордость хоть и остается, но она перекрывается болью и бессилием, что ты не можешь чем-то помочь людям, к сожалению, и пытаешься помочь, ну, хоть каким-то, хоть оглаской, хоть чем-то. А як вы ўспрымаеце навіны, што спартоўцаў затрымліваюць, яны знаходзяцца на крэсце, на штрафы, збіцці? Вось менавіта хотел запытацца і пра Алену Леўчанку. Вы разам з ёй выходзілі. Цяпер па яе маршруту пайшоў і Андрэй Краўченко. На што разлічвае ўлада, калі так ставіцца да свайго народа? Честно говоря, для меня, наверное, это тоже самый большой вопрос. На что можно вообще рассчитывать с подобным отношением к народу? Наверное, рассчитывают, что
таким образом можно как-то, да, нас прекратить говорить, прекратить выходить, бороться за свои права. Вот. Но лично я считаю, что это не работает. Что это только, по крайней мере, во мне, это только поднимает еще больше уровень не самых приятных эмоций и желание бороться дальше, потому что я не скот, с которым можно так обращаться. Я тоже человек и хочу просто хотя бы самых обычных прав человека, как и во всем мире. Ну і з пазіцыі псіхолага, ці можна дагрукацца да нашых сілавікоў? Жанчыны ім дараць кветачкі, пытаюцца з імі размаўляць. Штосьці можна ў іх памяняць, ці гэта ўжо нязменна? Мне бы очень хотелось бы, да, позитивно мыслить и думать, что можно сделать, что можно достучаться до силовиков. Но думаю, что тут уже даже нужен не психолог, а больше психотерапевт, где будет полноценно проведена работа, потому что думаю, что тут уже остались только те люди, у кого очень тяжелый случай. Александр Лукашенко кажа, што жанчына ў нас не можа быць прэзідэнтам, бо канстытуцыя напісаная не пад яе. Ваше меркаванне на гэты погляд? Ну, конечно, не скажу, что это было обидно. Я думаю, это было вполне ожидаемо. Не в первый раз высказываются в таком, к сожалению, скажем, сексистском ключе по отношению к женщинам. Вот. Думаю, что, как и в работе, например, да, что есть у нас уровень профессионализма, и только потом у нас уже есть какое-то различие пополам, по каким-то еще, по возрасту и так далее. Вот. Если человек профессионален в той же политике, в каких-то других моментах, да, почему нет? Вот. Не вижу различий, да, что это могла бы быть женщина или мужчина. Вот. Но как можно реагировать на такое высказывание? Я даже не знаю. Честно говоря, очень большое количество высказываний меня просто откровенно смешит. Некаторыя спартоўцы кажуць, што мы выступаем не за прэзідэнта, а за краіну, таму чаму нам сыходзіць з таго ці іншага віду спорту і працягваюць абараняць колеры, не ведаю, краіны ці кагось яшчэ. Як вы да іх ставіцеся? Ці правільна яны робяць, ці ўсё ж такі патрэбна выказаться и подтрымать больше спортовцев, которые выступают супраць гвалту? Я думаю, что, конечно же, учитывая, что мы тут выступаем за права человека и за то, что у нас может быть толерантность, очень бы хотелось, да, что люди имеют право высказывать свое мнение, каждый делает свой выбор. Вот. Но учитывая, как другие спортсмены переживают и насилие тоже, и угрозы, и репрессии, конечно, хотелось бы больше какой-то поддержки, какой-то солидарности. Ужо амаль 100 дзён народ выходзіць на мірныя акцыі пратэсту. Што трэба зрабіць, каб беларуская нацыя аб'ядналася, ці яна ўжо аб'ядналася, і вашы пажаданні беларускаму народу ў такі няпросты для краіны час? Я думаю, что она уже объединилась. Надеюсь, что это будет с каждым разом только еще больше и еще больше объединения, что все больше людей будет присоединяться. И хотелось бы, наверное, пожелать силы духа каждому. И чтобы мы только радовались, чтобы у нас были больше позитивных эмоций, чем негативных, чтобы мы перешли этот рубеж и, наконец-то, смогли радоваться жизни и помогать как себе, так и друг другу. Нагадаю, што мы размаўлялі з Натальяй Лешчык, срэбраным прызёрам алімпійскіх гульняў па мастацкай гімнастыцы ў Лондоне. Дмітрий Суханович, Белсат. Наконт таго, чым думаюць чыноўнікі, якія ўдзельнічаюць у рэпрэсіях, напэўна, палкоўнік Сергей Кавальчук, які яшчэ і міністр спорту Беларусі, сам будзе танцаваць і скакаць як мастацкі гімнаст. Магчыма, все вось гэтыя сілавікі, которые бегаюць за людзьмі па вуліцах, яны будуць сваімі дручкамі хлеб сеяць і збіраць, круціць гайкі на прадпрыемствах і заводах. Магчыма, яны вось так думаюць. У нас у чаце, дарэчы, стрім-чаце на Ютубе зараз ідзе такая дыскусія, напэўна, на шмат дзе ідзе, на розных пляцоўках наконт забастовак, наколькі важныя забастовкі. Ну што ж, давайте пра забастовкі і пагаворым. Забастовка працаўнікоў буйных дзяржпрадпрыемстваў, якую усе гэтак чакаюць і на адсутнасць якой гэтак наракаюць, як бы хто ні казаў, все-таки адбываецца, хай і ў куды меншых маштабаў,
маштабах, чым хацелася б. І пагатоў да яе раз-пораз далучаюцца ўсё новыя ўдзельнікі. Гэтак працаўніца беларускага металургічнага заводу Людміла Літвіненка далучылася да страйку, выставіўшы у адкрытым лісце да кіраўніцтва прадпрыемства шэраг патрабаванняў. Як адносна сітуацыі на БМЗ, гэтак і ў краіне ўжо зараз на тэлефоннай сувязі са Жлобіна, уласна, Людміла Літвіненка. Вітаю вас. Вечер. Спадарня Людміла, чаму далучыліся да страйку і якая была рэакцыя на ваш адкрыты ліст на прадпрыемстве? Ну, я присоединилась к стачке в знак солидарности против протеста в нашей стране. Вот, в знак солидарности того, что увольняют наших рабочих, не продлевают контракты, те, которые участвовали в мирных митингах. Вот, это все у нас обсуждается и внутри завода, и вне завода. Поэтому я присоединилась к этой стачке, чтобы выдвинуть свои требования. А якая была рэакцыя як з боку адміністрацыі, гэтак і з боку ваших коллегов, працовников БМЗ? Ну, со стороны администрации они сразу пытались разговаривать со мной. Вот, они меня вызывали в кабинет, они сразу изначально, то есть по меньшинству и выше. Вот, сразу они пытались давить на меня. Вот, разговаривать в таком тоне, вот, что тебе не нравится, и зарплата тебя не устраивает, и каких запчастей тебе не хватает, что тебе с оборудованием все не так. Хотя они не замечают тех моментов, что систематически оборудование выходит из строя, и это все, естественно, сказывается и на качестве продукции, и на сделке, которая у нас отдельно премиальная заработная плата. Вот, они на это не обращают внимания. А ваши коллеги, працовники БМЗ, что кажут? Ну, изначально они молчали. Потом уже, когда стали как бы подходить ко мне люди, и их это заинтересовало, что происходит, вот, я как бы не скрывала, что я присоединилась к этой стачке. Я в 7 утра уже подала это заявление. Вот. И только один из моих коллег сказал, что да, молодец, здорово, ты хороший, храбрый поступок. Говорит, я бы тоже хотел бы так поступить, но откровенно тебе скажу, что я просто боюсь. Люди боятся. Спадарня Людмила, у такой ситуации, вось, калі вы кажете, что люди боятся, и только один человек, які таксама признался ў страху, падышоў і падтрымаў хаця б на словах вас. На вашу думку, ці чакаць увогуле беларусам, які не працуюць на дзяржаўных прадпрыемствах буйных, вось гэтай агульнанацыянальнай забастоўкі, агульнанацыянальнай стачкі, альбо не варта чакаць і варта шукаць іншыя спосабы змагання з рэжымам Лукашэнкі, на вашу думку? Нет, я надеюсь, это мои надежды, что они все-таки будут присоединяться, и будут присоединяться не только работники, которые не работают на государственных учреждениях, но и такие, которые работают. Я надеюсь, и я бы очень этого хотела. Я бы хотела, чтобы народ объединился и высказал свое мнение. Вы ведаеце, я з вами цалкам слова ў слова ўзгодны, таму што все-таки змаганне за штосьці лепшае, гэта такая агульная справа, не датычыць яна асобна, скажем, працаўнікоў дзяржпрадпрыемстваў, альбо асобна студэнтаў, альбо яшчэ кагосьці асобна. Гэта справа нас усіх. І дзякуй вялікі вам за вашу смеласць, за ваш учынак, за вашу пазіцыю, а таксама за сённяшнюю размову. Дзякуй вялікі вам. Людміла Літвіненка, працаўніца БМЗ, якая далучылася да страйку, была з намі на тэлефоннай сувязі з Жлобіну. Ну а ў сітуацыі, калі цішыня роўная падтрымцы таго, што чыняць улады, землякі спадарні Людмілы, жыхары Жлобіна, не змаглі прамаўчаць, ды запісалі адмысловы зварот, уласна да працаўнікоў беларускага металургічнага завода, таксама да сваіх суседзяў са Светлагорску, Рагачову, Рэчыцы, Будакашалёва, ды нагул усіх белорусов. Уважаемые работники Белорусского металлургического завода, жлобинчане и все жители нашей любимой Беларуси,
Это обращение адресовано не только всем свободным людям нашей страны, но и тем, кто считает, что можно так легко отнять нашу свободу, наш выбор, наше самоуважение. Вы должны знать, как было, уже не будет. Власть какое-то время можно удерживать силой и насилием, но это хлопотное дельце. Может, стоит просто остановиться и поговорить? Может, стоит открыть Конституцию и почитать, кто является источником государственной власти в нашей стране? Может, стоит вспомнить вообще, что у нас есть закон, и они равны для всех, а не для кого-то равнее. Мы, жлобинчане, высказываем свою солидарность со всеми уволенными сотрудниками Белорусского металлургического завода и хотим, чтобы вся страна знала их фамилии. Савельев, Анисимов, Авдеев, Тубаренко, Ольхович, Шанюк, Слежов, Арестович, Магидов, Сафонов. Поддерживаем Снежану Погодину и парней металлургов, которые сейчас преследуются уже по уголовной статье участия в забастовке. Пусть эти фамилии снятся тому человеку, который подписал приказ об увольнении. Его фамилия нам известна тоже, но она недостойна упоминания. Как недостойны упоминания и сотни, а может и тысячи других фамилий, которые несут ответственность за весь беспредел в нашей стране. Хоть всех вас мы, белорусы, знаем поименно. У жлобинчан, как и у всех свободных людей нашей страны, всего 3 простых требования. Освободите всех политических заключенных и закройте все политические уголовные дела. Остановите милицейское насилие и верните в страну закон. Проведите честные, свободные, новые выборы, которые были украдены у нашего народа 9 августа. За мирные акции протеста людей заводят уголовные дела. За высказанную позицию увольняют. Это не диалог. Это то, что мы проходили в нашей истории уже много раз. В 1937 и 1943. Не нужно кормить нас обещаниями конституционных реформ и диалоговых площадок. Мы прекрасно видим, чего стоит ваш так называемый диалог. Людей штрафуют за бело-красно-белый зефир. Мы готовы к диалогу, но лишь на равных, а не с пистолетом у виска. Мы мирные люди, но это не значит, что наша поверхностность является слабостью. Не испытывайте терпение белорусов. Откройте учебник по истории и посмотрите, если забыли, что бывает с теми, кто унижает и издевается над белорусским народом. Дорогие белорусы, любимые жлобинчане, уважаемые заводчане всей страны, хватит кормить беззаконие и лицемерие своими страхами. Давайте активно высказывать солидарность друг с другом. Мы ждем ответа от свободных людей в каждом городе нашей любимой страны. Мы за мирные перемены. Родные наши соседи, Речица, Светлогорск, Будокошелев, Рогачев и другие областные и районные центры нашей страны. Поверьте, мы чувствуем то же, что и вы. Но мы хотим вас услышать. Пожалуйста, не молчите. Вы нужны нам. Так хочется показать, насколько велика сила солидарности белорусов. Мы справимся, но только вместе. Живи Беларусь! Канешне ж, жыве вечна, ведаеце, спадарства, кожны раз назіраю за ўдзельнікамі пратэстаў і кожны раз сабе адзначаю, колькі прыгожых у нас светлых людзей і які кантраст з такімі непрывабнымі, нават чыста фізічна, чыноўнікамі. І вось пра аднаго з іх зацытую вам: лішніх лекараў у нас няма, бо самім трэба лячыць нашых людзей, заяўляў Лукашенко, каментуючы рашэнне Польшчы запрашаць лекараў з Беларусі і Украіны, каб лікаваць захварэлых на COVID-19. Аднак неўзабаве чарговы раз пераабуўся Лукашенко ў паветры і пачаў ужо пагражаць незадаволеным яго палітыкай лекарам звальненнямі, а тых, хто выехаў за мяжу, загадаў не пускаць на радзіму. Ну, напэўна, бессэнсоўна будзе нагадваць, што гэта не толькі незаконна, але і папросту тупа ваяваць з тымі, хто, незважаючы ані на што, працягвае ратаваць жыцці суайчыннікаў, часцяком рызыкуючы сваім уласным здароўем і жыццём. Між тым, сёння з Гомельскага абласнога шпіталю пасля 15 сотняў арышту звольнілі лекара фтызіятра Мікалая Козіча. За краты Козіч трапіў за тое, што 26 кастрычніка выйшаў да прахадной шпіталя з плакатам «Жыве Беларусь». Што страшнага ў гэтых словах? «Жыве Беларусь». У Беларусі.
У верасні Мікалай за ўдзел у акцыі пратэсту адбыў яшчэ 8 сотняў арышту. Сёння ж лекара звольнілі, а таксама загадалі вызваліць пакой у інтэрнаце, дзе ён пражывае разам з жонкай. Але Мікалай Козіч кажа, што ён ні пра што не шкадуе. Увольняют именно врачей, хотя, казалось бы, вы увольняете учителей, кто будет вас учить, ваших детей. У вас увольняете МЧСников, кто будет вас из огня доставать. Это, по сути, борьба с собственным народом ни к чему хорошему уже не приведет и не может привести. Поэтому жаль, что я не могу работать для своей страны. Работа мне, безусловно, моя нравится. Мне нравится медицина, мне нравится помогать людям, их лечить. И очень жаль, что у нас главное не профессионализм или желание работать, а идейность или молчаливость. Зараз, спадарства, вы ўбачыце літаральна праз імгненне яшчэ вельмі прыгожых і светлых людзей. Па сутнасці, выгнаныя з радзімы за сваю грамадзянскую пазіцыю сталіся лекары Вячеслав Перац ды Юлія Трусілава. Зараз яны знаходзяцца ва ўкраіне, аднак з меркаванняў бяспекі папрасілі не называць горад, у якім знаходзіцца. Ужо зараз абодва лекары з намі на відэасувязі. Вітаю вас. Здравствуйте всем. Паслухайце, каб вось пазнаёміцца, хоць у нас не так багата часу, ці можна караценька пра вашу гісторыю, што ў вас здарылася, як вы трапілі пад вось гэтай рэпрэсіі, калі ласка? Да, конечно. Начну я сначала. В принципе, я был членом инициативной группы Светланы Тихановской. Я собирал вместе со своей женой подписи. Также я был волонтером доверенного лица Светланы Тихановской. Вместе со своей женой мы помогали в организации пикетов и митингов. Также я был со своей женой администраторами телеграм-канала «Пинск для жизни чат». И, в принципе, с середины июля у нас началось давление. 16 июля меня вызвали повестку в прокуратуру, где со мной была проведена беседа о том, что вы будете привлечены к административной и уголовной ответственности в случае, если в чате будут какие-либо призывы к митингам или оскорбления в сторону властей и правоохранительных органов. 7 августа я уже был арестован на 15 суток за участие в митинге. В дальнейшем, уже после моей отсидки, это где-то было 25 августа, к нам домой вновь явились милиционеры. Якобы я участвовал в митинге 23 августа, но дело развалилось, они не нашли доказательств. И дальше уже 16 октября у нас дома произошел обыск. Мы связываем это в связи с тем, что 25 октября был объявлен народный ультиматум. Им необходимо было найти хоть что-нибудь, им нужны были администраторы чата, им нужно было за что-то зацепиться. И однако ничего они у нас не нашли, изъяли технику, ноутбук. И далее произошло то, что 26 октября Слава написал заявление о том, что он вступает в стачку, потому что он хотел поддержать заводчан. И 27 числа его уволили. Официальная причина увольнения была его отсутствие и прогулы на работе. Затем далее я уже не смогла смириться с этой ситуацией. 29 числа сама написала заявление на забастовку, и 29 числом меня уволили. Официальная причина была то, что тоже я прогуливала свою работу, то есть меня уволили за прогулы. И этим же числом, 29 октября, мы были вынуждены уже уехать со страны, так как нам поступил звонок от знакомых о том, что нас ищет следователь из Минска. Паслухайце, Вячеслав, Юлія, вось Мікалай Козіч, якого давалі мы выказванне перад тым, як пачаць размову з вами, вы таксама чулі, ён заявіў, што нягледзячы ні на што не шкадуе пра свае дзеянні, пра сваю пазіцыю. А у вас за гэты час быў час падумаць, вы ўжо за мяжою, быў час падумаць, ці варта было, альбо, магчыма, варта было прамаўчаць, як у нас частка грамадзянаў, можа, не згодная дзесьці, але маўчыць, затое засталася з працы, затое засталіся, якая-ніякая, але праца, затое на радзіме засталіся, не на чужыне.
Вось вы як шкадуеце, не шкадуеце, што думаеце ў сувязі з гэтым? Мы бы сказали о том, что даже если бы мы вернули время назад, мы бы поступили точно так же. Самое главное — это верить в лучшее, верить в светлое будущее и не жалеть о том, что происходит. То есть все поступки мы совершали осознанно, мы не согласны с режимом, и то, что происходит сейчас, это ненормально, поэтому многие люди стараются выходить. Неважно, кто ты, главное, что в тебе есть и о чем ты, собственно, мечтаешь, во что ты веришь, и поэтому мы бы сказали, что мы не жалеем. Не жалеем. Ведаеце, я на вас гляжу і слухаю вас, у мне сэрца крывёй абліваецца, як і кожны раз, калі сутыкаюся з тым, што хтосьці яшчэ выехаў з Беларусі, гэта, канешне, страшэнная трагедыя і асабістая, і ў нацыянальным характары. Аднак, вось калі размаўляць пра гэтую вайну Лукашэнкі з лекарамі, як бы вы ацэнілі, нават вось калі не браць самыя пратэсты, калі не браць палітыку, узяць вось гэтую жахлівую сітуацыю з каранавірусам, з ковідам у Беларусі, і як ацэньваць вось гэтую вайну, калі звальняюць лекараў, калі кідаюць на сотні, калі вузкіх спецыялістаў нават кідаюць за краты, калі людзей выганяюць за мяжу і будьце там і не прыязджайце. Вось хаця по сітуацыі з ковідам, таму што зараз на першым месцы палітыка ва ўсіх, але ковід нікуды не падзеўся, а яго стала яшчэ больш. Як бы вы ацэнілі вось гэту вайну з лекарамі? Як это можна акрэсліць? Честно сказать, очень грустно, сердце обливается кровью, потому что, так как мы сами работали в Центре гигиены и эпидемиологии, мы прекрасно видели ту статистику и однозначно можем сказать то, что ее занижали. И понимаем, что сейчас любой медработник, не говоря уже о враче, он на вес золота. И как можно так поступать? То есть это свидетельствует о том, что наше государство абсолютно не заботится о людях, и она не думает о тех последствиях, которые сейчас происходят. Эти репрессии, как бы в отношении врачей не являются нормальными. То есть так поступать неправильно. Вячеслав, магчыма, вам штосьці дадаць? Я просто могу сказать, что это война со своим народом и все. Ведаеце, дзякую вялікі вам за сённяшнюю размову, таксама за вашу пазіцыю. Усе людзі у Беларусі, якія маюць грамадзянскую пазіцыю, не баяцца яе выказваць і адстойваць. На сённяшні дзень гэта ўсе героі, а таму, канешне ж, героі і вы. Дзякую вам вялікі за гэта. Таксама дзякую за сённяшнюю размову. І я шчыра верую і спадзяюся, што зможам мы сустрэцца ў нашай вольнай незалежнай Беларусі і все туды вернемся. Дзякую вялікі вам яшчэ раз. Вячеслав Перац, таксама Юлія Трусілава, звольненыя беларускія лекары, былі з намі на відэасувязі з Украіну. На гэтую хвіліну ў мяне ўсё. Дзякую спадарству за ўвагу. Студыі для вас працаваў я, Валер Руселік. Ну і на развітанне дам яшчэ слова нашым цудоўным медыкам, якія адкрыта звярнуліся да сілавікоў і чыноўнікаў са словамі: не чыніце злачынстваў супраць свайго народу, ад сябе толькі дадам, і задумайцеся, ці гэты народ яшчэ вы можете называть своим. Мы, медицинские работники, обращаемся к сотрудникам силовых ведомств и чиновникам всех уровней. Ректоры массово отчисляют студентов за их гражданскую позицию. Руководители организаций и предприятий увольняют работников, несогласных с охватившим страну беззаконием. Глава МВД призывает своих подчиненных без промедления стрелять в безоружных граждан своей страны. Продолжается шантаж изъятием детей из семей. Чиновники и силовики, не совершайте преступления против собственного народа. Вы понимаете, что преступление, совершенное по приказу, не снижает его тяжесть и не снимает с вас ответственность. Сотрудники милиции, МЧС и военнослужащие, вы не можете не видеть, что ваша форма сегодня покрыта позором, а всякое доверие народа к вам утрачено. Вы не можете не замечать, с каким презрением люди смотрят вам вслед. Вы достаточно умны, чтобы понять и принять тот факт, что как раньше уже не будет. Или вы все еще надеетесь, что вы сможете вернуться в свои уютные кресла и кабинеты? Думаете, что народ Беларуси смирится с тем, что его лишили прав и закона?
Вы еще не поняли или не можете принять, что люди больше не намерены терпеть ложь и бесправие? Или вы думаете, что все преступления, совершаемые вами, забудутся? Или, может быть, вы думаете, вас могут простить? Надеетесь, что отчисление, увольнение, избиение, пытки, убийства и незаконные приговоры вы сможете как-то оправдать? Мы не взываем ни к вашей чести, ни к вашей совести, ни к чувству долга. Их отсутствие вы доказали своими поступками. Сейчас мы взываем исключительно к вашему инстинкту самосохранения. Не переоценивайте мощь оружия и властные полномочия. Единство народа и память о совершенном вами куда более грозная сила. Мы призываем вас немедленно прекратить всякое насилие, немедленно прекратить репрессии, отменить принятые ранее репрессивные решения. Немедленно освободить всех политзаключенных. Немедленно привлечь к ответственности всех виновных в избиениях, пытках, незаконных увольнениях и отчислениях, фальсификации выборов. Мы требуем проведения новых президентских выборов с соблюдением всех международных стандартов. И помните, ни одно преступление против народа Беларуси не будет ни прощено, ни забыто. Святлана Тихановская отказала Юрию Воскресенскому, что не збираецца ўдзельнічаць у ініцыятывах палітычных самазванцаў. А той, у сваю чаргу, абвесціў, што жадае распачаць стрыміць з былога офісу штабу Віктара Бабарыкі. 21 гадзіна, аб'ектывы, галоўнае падсумаванне навінаў дня на Белсаце. У студыі Кірыл Смяглікаў і каротка пра галоўнае выданне. Арыштоўваюць і блакуюць грошы пацярпелых ад рэпрэсіяў. Это были компенсации за избиения, за посадки, за штрафы и так далее. И власти прекрасно знают о том, что они делают. Анонс новой линии протестов. Нам сейчас необходимо менять тактику для того, чтобы людей просто не подставлять. И над этим ведется большая работа. На лаве подсудных «Мисс Беларусь 2008» и шмат іншых пратэстоўцаў. Рада, что я это все пережила, все это увидела, потому что я поняла, что испытывали другие люди. Заблакавалі рахункі і арыштавалі грошы дзесяткаў пацярпелых ад міліцэйскага гвалту і рэпрэсіяў. Пад удар трапілі сродкі, сабраныя фондамі салідарнасці BuyHelp і BuySoul. А ўжо сёння следчы камітэт заявіў, што грошы забралі ў межах крымінальнай справы аб фінансаванні пратэстаў. Палітычны і эканамічны вонтак гэткай захады сілавікоў разглядаў Ярослаў Стешак. Огнестрельные ранения, поломанные костки, разрывные травмы от светлошумовых гранатов, наступствы и катаванняў. С такими проблемами громадяне Беларуси, потерпелые от дзеянняў милиции и спецслужбаў на мирных акциях протесту, звярталіся ў фонды солидарности BuyHelp и BuySoul. Але цяпер сотні потерпелых даведаліся, что их рахунки заблокаваныя, або на рахунках няма ані заробку, ані дасланай гуманітарнай дапамогі. У некаторых баланс сышоў у мінус. Гэта частка рэпрэсій. И гэта незаконна, лічыць арт-дырэктар беларускага свабоднага тэатру Миколай Халезин, які супрацоўнічае з фондамі BuyHelp и BuySoul. Это были компенсации за избиения, за посадки, за штрафы и так далее. И власти прекрасно знают о том, что они делают и почему они это делают. Потому что от Комитета госбезопасности пошла бумага, циркуляр по банковской системе, в которой говорилось о том, что это счета, которые принадлежат людям, которым оказывают помощь BuySoul и BuyHelp.
Як вынікае з пастановы палкоўніка юстыцыі Александра Васілюка, санкцыянаванай генпракурорам Андрэем Шведам, кандыдат у прэзідэнты Святлана Ціханаўская нібыта заклікала захапіць уладу ў Беларусі. А пасобнік Алексей Лявончык, выконваючы загады Ціханаўскай, аказваў матэрыяльную дапамогу асобам, што ўдзельнічаюць у недазволеных масавых мерапрыемствах. Таму у прыватных банках мусяць быць арыштаваныя ўсе сродкі, што трапілі ў Беларусь з брытанскага рахунку Алексея Лявончыка. Больш за 1 400 000 беларускіх рублёў. Гэта былі пераказы ад прыватнай асобы, фізічнай асобы, мяне, да іншых людзей. Тое, што нават па беларускім законам абсалютна немагчыма назваць крымінальнай рэччу. Цяпер фонд BuyHelp шукае новыя спосабы дапамагчы пацярпелым. Адначасова дзеячы беларускай дыяспары пачынаюць кампанію, каб адключыць Беларусь ад міжнароднай банкаўскай сістэмы хуткіх плацяжоў SWIFT за выкарыстанне банкаў як рэпрэсіўнай сістэмы. Невозможность проведения международных платежей – это безусловно, останавливает огромное количество экономических процессов, и особенно на межгосударственных уровнях. Но это одновременно и ударит по кошелькам семьи, я говорю о семье Лукашенко, поскольку и все их деньги, которые они зарабатываются на обворовывании государства. То есть это фирмы-прокладки, которые стоят на пути продажи продукта или сырья потребителю. Інфармацыя пра адвольнае блакаванне рахункаў і арышт сродкаў выклікала масу трывожных паведамленняў у асяроддзі беларускіх інвестараў. Людзі не ўпэўненыя ў надзейнасці беларускіх банкаў. Адключэнне ад сістэмы SWIFT, нават гіпатэтычнае, узмацняе гэтую трывогу. Але дастаткова і іншага ўмяшання дзяржавы ў гаспадарку, якое робіць Беларусь неспрыяльнае для бізнесу. Днямі Александр Лукашенко загадаў увесці дзяржаўныя прафсаюзы на прыватных фірмах і пашырыць спіс сацыяльна важных тавараў, на якія будет заборонено повышать кошты. Мы контролируем цены, которые регулируются. И надо контролировать эти цены. Это те товары, в которых нуждается обычный человек. Гэта ўжо было пасля выбараў 2010 года, калі замарозка коштаў на бензин і ежу у пары з інфляцыяй і дэвальвацыяй выклікалі дэфіцыт. Остановить, может быть, их не остановит, но их будет контролировать нормально. Цены будут расти, независимо от того, желает наше правительство того или нет. Экономика живет своей жизнью. У нас вечно после выборов девальвации и так далее, падение рубля. Беспадстаўнае ўмяшанне дзяржаўных органаў у фінансы фізічных асобаў і ў бізнес у выніку шкодзіць паступленням у бюджэт, кажуць адмыслоўцы. Беларускі бізнес распяты на крыжы 20 цікамі, сёння гэта будзе 25 цікоў, гэта не мае значэння, таму што прыватнай уласнасці ў Беларусі няма, закону ў Беларусі няма, разумення таго, што патрэбна для нашай краіны ў пункту гледжання развіцця няма. Адначасова вялікія сродкі з бюджэту ідуць на сілавы апарат, на прэміі міліцыі і на спецсродкі. Пры гэтым адзіны прадукт, які ствараюць сілавікі, гэта траўмы грамадзянаў, заблакаваныя дарогі і новыя арышты. Ярослаў Сцешык, Белсат. Тактыку пратэстаў трэба змяняць. Народная абранніца Святлана Ціханаўская разам з прэзідыумам каардынацыйнай рады выпрацавалі і неўзабаве агучаць бачанне таго, як будзе працягвацца пратэст. Пра гэта Белсату паведаміла прэс-сакратарка Ціханаўскай Ганна Красуліна. Што рабіць, каб перамагчы? Юлія Цяльпук. У апошнія 2 нядзельныя акцыі сілавікі вярнуліся да жорсткай тактыкі затрымання ў 9-11 жніўня, зазначила народная абранница у интервью телеканалу «Дождь». Режиму тоже страшно. Они вот такой вот метод борьбы выбрали. И нам сейчас необходимо менять тактику для того, чтобы людей просто не подставлять. И над этим ведется большая работа. Колькасць людзей, якія пратэстуюць на вуліцах, змяншаецца. Але ў галовах тых, хто перастаў выходзіць, не змяняецца палітычны густ. Таму Святлана Ціханаўская лічыць, што пратэстны рух не зменшыўся. Каардынацыйная рада паведаміла Белсату, што 12 лістапада зробіць заяву ці прапанову, што да новай тактыкі супрацьстаяння вертыкалі Лукашэнкі. Чаму мірныя пратэсты цягам 3 месяцаў не прывялі беларусаў да галоўнай мэты – правядзення новых справядлівых выбораў і змены ўлады ў выніку? Калі казаць пра заяўленыя мэты змены ўлады, канешне, дасягнутых мэтаў
вынікаў, пра які мы можам сказаць, вот мы гэта зрабілі, ну, да, нема. І з гэтымі метадамі, з тым перыядам часу, які прайшоў, гэта і немагчыма. На думку палітолага, ад абранага беларусамі шляху змагання не трэба чакаць хуткага выніку. Трэба разлічваць прынамсі на год з умоваю, што кожны будзе праяўляць актыўнасць, якую толькі можа. Агульна прызнаным жа сярод беларусаў ёсць беспрэцэдэнтнае абуджэнне грамадства. Дзеля таго, каб спрацавалі ненасельственныя метады, вось гэта раздражненне, да, вось гэта непрыняццё сітуацыі, яно мусіць дайсці да нейкага крытычнага стану, а гэта патрабуе рэальна шмат часу. Пытанне, ці ёсць у нас гэты час. Выглядае на тое, што няма. Александр Лукашенко абвесціў апазіцыйных сабе грамадзянаў тэрарыстамі і раздае ўсё больш жорсткія загады. Лекарам. Уехал, назад не вернешься. Там будешь работать и зарабатывать те большие деньги, за которыми ты уехал. Это не угроза. Это приказ для правительства. Быў і загад, які закранае тых 17 тысяч беларусаў, якія пакінулі краіну праз рэпрэсіі. Не пускать в страну не только людей с чужим паспортом, но и тех умных, которые выехали, белорусов, за пределы нашей страны в это непростое время. Не так шмат часу засталося і да чарговага перапісвання Канстытуцыі пад свежае бачанне Лукашэнкі. Будет только так, как решит народ. Никакой фальсификации не будет. Какую конституцию примет народ, такая и будет. Такая будет наша жизнь и такая будет наша власть. Што дапаможа пазбегчы такога сцэнара, разважаюць Минчуки. Его собственная смерть. Вот. Он же сказал, что пока не умрет, нас не отдаст никому. Если экономика, в общем-то, даст трещину, соседи, так сказать, Евросоюз. Ничего, там ни стыда, ни совести нету. Думаю, только Путин. Прапановаў координацыйнай рады чакаем ужо на заўтра. Юлія Цельпук, Белсат. Ну а тым часам Злучаныя Штаты салідарныя з Вялікай Брытаніяй, што учора выслала з Лондану 2 беларускіх дыпламатаў у адказ на ранейшае высыланне брытанскіх з Беларусі. Вашынгтон зноў заклікае афіцыйны Менск спыніць рэпрэсіі ды прыслухацца да патрабаванняў народу. Злучаныя Штаты выказваюць салідарнасць са Злучаным Каралеўствам і асуджаюць пераслед і высыланне з Беларусі 9 лістапада 2 брытанскіх дыпламатаў. Гэта неабгрунтаваны ўчынак спроба схаваць штодзённыя рэпрэсіі, ціск на актывістаў і прадстаўнікоў медыяў. Пра высыланне брытанскіх дыпламатаў беларускі МЗС паведаміў у мінулы панядзелак. Паводле афіцыйнага Менску яны, цытата, збіралі звесткі пра унутрыпалітычную сітуацыю ў Беларусі і пра хаду пратэстаў. Лондан назваў высыланне абсалютна неабгрунтаваным. Тым часам у судовых залах Беларусі цяпер часта можна пабачыць журналістаў, пенсіянераў, спартоўцаў, лекараў, блогераў, актораў. Ну і вось цяпер нават міс Беларусь 2008. Пра чарговы дзень судовых рэпрэсій Діана Радкевіч. Сёння з'явіўся спіс людзей, якіх трымаюць у жодзінскім ізалятары. У ім больш за 500 прозвішчаў. Тут актор Александр Жданович, якога арыштавалі на 9 сотняў. Дзесяціборац, срэбны прызёр Алімпіяды Андрэй Краўченка, баксёр Іван Ганін і лацініст Алесь Жлудка атрымалі па 10 сотняў. 12 дзён за кратамі правядзе палітолог Андрэй Ягораў. Сёння таксама 12-дзённым арыштам пакаралі Ольгу Хижинкову, міс Беларусь 2008. Она такой человек, она еще скажет, знаете, я даже, наверное, рада, что я это все пережила, все это увидела, потому что я поняла, что испытывали другие люди. Судзілі і вазочніка, якога таксама затрымалі падчас нядзельнага маршу пратэсту. Суддзя штрафавала мужчыну больш як на 400 рублёў. Она мне показывала фотографию, я просто стою как бы среди людей, да, у которых символика, но я могу проезжать. И это место находится там, где у меня находится спортзал, где я преподаю кроссфит там, для людей с инвалидностью. По воскресеньям продолжаю ходить гулять. Активно ходить гулять, как говорится, по полной. 4 гадзіны ў чаканні суда правяла пенсіянерка Тацяна Зялко, але той так і не адбыўся. Позву жанчына атрымала ў фрунзенскім русе. З-за гэтага ўпершыню не паспела на марш пенсіянераў у панядзелак. Сёння паведамілі, што суда не будзе, і Тацяна атрымае новую позву. Если раньше там пенсия маленькая или еще что-то, то уже экономические вопросы не звучат. Люди хотят поменять
хоть что-нибудь в этой жизни. Мы не пожили, пусть наши дети, внуки поживут. Сёння наших калегаў фрылансераў Евгена Шапчыца і Артёма Ляву пакаралі 15-дзённым арыштам. Журналістаў затрымалі падчас нядзельнага маршу. Характар працы журналістаў кардынальна змяніўся ў верасні-кастрычніку, калі стала зразумела, што ніякія камізэлькі, ніякія бейджы, ніякія дакументы не выратоўваюць. Умовы істотна пагаршаюцца, калі спачатку журналістаў затрымлівалі, вызвалялі, цяпер журналістаў затрымліваюць і затрымліваюць не толькі на акцыях, але ходзяць па дамам і складаюць пратаколы. Гэтак учора забралі з дому і завезлі на Акрэсціна Олега Груздзіловіча, нібыта за ўдзел у акцыі пратэсту 25 кастрычніка, хоць журналіст меў рэдакцыйнае заданне. За 3 дні масавых судовых рэпрэсіяў разгледзелі амаль 500 справаў. На час падрыхтоўкі матэрыялу вядома, што з панядзелка амаль 300 чалавек пакаралі агулам амаль 4000 содняў, а каля 200 чалавек атрымалі штрафы агулам больш як на 90 000 рублёў. Діяна Радкевіч, Белсат. А мы працягваем аб'ектыў. У Беларусі новы афіцыйны рэкорд па колькасці хворых каронавірусам. Гэта 1057 чалавек. Нягледзячы на адчувальны рост, меры стрымання каронавірусу распачаліся адносна нядаўна. У некаторых рэгіёнах увялі масачныя рэжымы, а ад сёння выдаваць бальнічныя лісты цяпер змогуць не толькі лекары, але і іхныя памочнікі і фельчары. Алена Дубовік працягне. Каля гарадской клінічнай гінекалагічнай бальніцы аб 11 раніцы ўжо 12 машынаў хуткай дапамогі. З учорашняга дня гэтая бальніца стала 10-й у Менску, якая прымае хворых з COVID-19. З пачатку восені захворванне на каранавірус моцна расце. Абавязковы маскавы рэжым у краіне пачалі ўводзіць 2 дні таму. У Менску на дыстанцыйнае навучанне адправілі студэнтаў БДУ. Агулам жа сітуацыя на вуліцах і ў грамадскіх месцах выглядае спакойнаю. У масках не гэтулькі шмат людзей. Если начну себя чувствовать плохо, одену. Потому что, она же меня никак не защитит от вируса. А предостеречь как-то других людей, то еще шанс есть. Если весь мир ходит в этих масках, почему у нас они напяливают, а не одевают? Намордники притом еще свыше сказали. Это намордники. Красиво? Что, нет проблемы у нас? Сколько людей болеет? Все равно человек умирает. Или от коронавируса, или от другой болезни. Если суждено, он умрет. Не суждено, я не боюсь коронавируса. Сусветная арганізацыя здароўя рэкамендуе насіць маскі ў месцах збору людзей. Мы паглядзелі, наколькі сур'ёзна да гэтых рэкамендацый ставяцца ў менскім грамадскім транспарце. Сярэдзіна працоўнага дня ў тралейбусе людна. З 23 чалавек толькі 9 апранулі маскі. Захаваннем дыстанцыі таксама ніхто не пераймаецца. У першую хвалю каронавіруса людзі актыўна скуплялі маскі і антысептыкі. Цяпер лікі смяротнасці і захворвання значна вышэйшыя за вясновыя, але пакупніцкай актыўнасці у аптэках не назіраецца. Уже надоело бояться, скажем так. То есть они приходят за этими масками, за антисептиками, но без такого ажиотажа, как было сразу. Некалькі фармацэўтаў сталічных аптэк адзначылі, што дагэтуль здараюцца перабоі з паступленнем масак. Не проста здаць і тэст на наяўнасць каронавірусу. У Менску даводзіцца стаяць у чарзе некалькі гадзін. Паводле эксперта, развязаць праблему росту захворвання нельга без сур'ёзных палітычных захадаў. Для борьбы с ковид необходимо учитывать те данные по заболеваемости, рекомендации врачей, рекомендации эпидемиологов. То есть учитывать все эти важные составляющие и потом на их основании разрабатывать политику. Не сомневаюсь, что в Беларуси, когда разрабатываются какие-то меры на уровне государства, серьезно учитываются мнения эпидемиологов. У такім разе развязыванняў застаецца няшмат. Даже если нет политических решений адекватных, должна быть со стороны СМИ очень хорошая кампания по информированию, разъяснению этих принципов социального дистанцирования, разъяснение принципа необходимости ношения масок. Паводле афіцыйных звестак, за час распаўсюду каронавірусу ў Беларусі ад яго памерлі 1022 чалавекі. То бок каля 6 асобаў памірала штодня. Алена Дубовік, Белсат. Другая хваля COVID-19 прыпала на пачатак навучальнага года. Еўрапейскія універсітэты зноў уводзяць абмежаванні ды пераходзяць на дыстанцыйнае навучанне. Таму і студэнты з Беларусі пачалі вяртацца дадому, але дадому памежнікі іх не пускаюць.
Чаму так паступаюць з маладымі людзьмі ў сітуацыі, разбіралася Катя Малей. Замежныя універсітэты пераходзяць на дыстанцыйнае навучанне. Для беларускіх студэнтаў гэта шанец вучыцца онлайн дома. Але ці прапусцяць іх праз мяжу? З такімі апасеннямі сутыкнуліся беларускія навучэнцы у Літве и Польшчы. Я на самом деле была очень разочарована, когда прочитала новость о том, что белорусских студентов не пускают обратно домой. Первая мысль, которая была у меня, это то, что я и так давно не видела родителей, и еще непонятно, когда я смогу их снова увидеть. Вторая мысль была о том, что сейчас Польша — это красная зона. Мне бы правда хотелось приехать домой, увидеться с родными. И я не могу этого сделать. И мне очень обидно, что так происходит в моем государстве. Настасья Антипенко – студэнтка 4-го курсу Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. Дадому у Віцебск ехала маршруткою з Вільні. 10 пасажыраў мікрааўтобуса прапусцілі, а дзяўчыну папрасілі пачакаць і пачалі правяраць дакументы. А потым памежнік заявіў, што студэнтку не могуць прапусціць, бо яна вучыцца на тэрыторыі Еўразвязу. Конечно же, это вообще незаконно. Ну, то есть это полнейший абсурд, если можно так сказать. Тем более, когда сейчас это поясняется тем, что не впускают исходя из эпидемиологической ситуации. Ну, то есть как мое обучение за границей влияет на то, что, например, я больше уязвима или неуязвима к вирусу и могу его как-то ввести в нашу страну. Ну, то есть это абсурдно. На все пытанні разгубленай дзяўчыны адказ быў адзін – не даём каментараў. У інтэрнэце Дзяржаўны памежны камітэт сітуацыю абгрунтоўвае так. У сувязі з эпідэмічнай абстаноўкай, якая склалася ў сумежных краінах, Беларусь часова абмяжоўвае ўезд на сваю тэрыторыю праз наземныя пункты пропуску асобных катэгорыяў фізічных асобаў з Латвіі, Літвы, Польшчы да Украіны. Але не ўпускаць у краіну беларускіх грамадзянаў памежнікі не маюць права, адзначае наш суразмоўца. В Украине военное становище или надзвычайное становище не объявлялось об уведении военного и надзвычайного становища. Поэтому повинна дзейнічаць Конституция, артикулом 30, якого кожному громадянину гарантуется выбор места жыхарства як унутры краіны, так и кожны громадянин мае право покидать свою краіну ды вертаться в свою краіну. Вось, чаму не дзейнічае Конституцыя, гэта пытанне рытарычнае. Пытанне і ў тым, чаму на наземных пунктах пропуску у студэнтаў узнікаюць праблемы з мінаннем мяжы, а паветраным шляхам вярнуцца ў Беларусь можна. Дарэчы, гэтак Настасья і трапіла дадому. Бяспечна, як кажуць на гарачай лініі Дзяржаўнага памежнага камітэту. Што праўда, удвая даражэй. Катя Малей, Белсат. Больш навінаў на нашым партале belsat.eu. Таксама чытайце наш тэлеграм-канал. Но сярод тых, хто сёння займае шматлікія пасады ў дзяржапараце, большасць разам з народам марыць пра змену ўлады. Толькі гэтыя чыноўнікі пакуль баяцца выступіць публічна. Прынамсі так лічыць госць праграмы «Размова». Гутарка ўжо неўзабаве, а ў студыі працаваў Кірыл Смеглікаў. Добрага вам вечару, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.